Хвала Христу! Вітаю вас, поважаные телеглядачі! У ефірі людського телебачення з вами ксьонз Денис Бразінський. Ім'я – одна з найбільших каштовностей у кожної особи. Його вартість така висока, що пашане віддає ім'я, особливо Божого, присвячена другая з 10 Божих заповідей. Не уживай ім'я Пана Бога твоєго даремно. Многія люди розуміють гэты наказ Пана вельмі павярховна, концентруючыся ў асноўным на этычным аспекце. І як жа здзіўляюцца тыя, хто спасцігае вялікую тэалагічную глыбіню гэтай запаведзі і яе практычную жыццёвую мудрасць. Не ўжывай імя Пана Бога твайго дарэмна. Між тым веруючыя людзі згадваюць Божае імя амаль на кожным кроку. Дык якія выпадкі згадвання Божага імя трэба лічыць дарэмнымі? Прапаную сёння паразважаць менавіта над гэтым. Открываючи для себе сенс другой Божьей заповеди, спочатку необходимо поразважать про значение и вартость имя у вогуле. Отзначим, что имены мают переважно люди. Иншие истоты и речи мают усяго только назвы або мянушки. Не глядячи на это, многие люди любят приписывать особовые якости любимым речам ти живелам, даючи им так званые имены. Таму вакол нас шмат любімых катоў, сабак, лялік і нават аўтамабіляў з чалавечымі імёнамі. Але як бы мы ні называлі свае любімыя рэчы ці жывёлаў, яны ніколі не будуць успрымаць сваё імя так, як асобы, сярод якіх для нас асабліва важны Бог і чалавек. Кожная асоба успрымае сваё імя як нешта вельмі інтымнае, асабістае, толькі сваё. Чалавек выразна атаясамлівае сябе са сваім імем. Яно становіцца ідэнтыфікатарам асобы. На жаль, у нас час бацькі не заўсёды задумваюць над значэннем імя, якое даюць дзіцяці. Але яшчэ да нядаўніх часоў, даючы імя нованароджанаму дзіцяці, бацькі вельмі сур'ёзна задумваліся над яго значэннем і паходжаннем. Імя сапраўды акрэслівае асобу, у тым ліку яе рэлігійную і этнакультурную прыналежнасць. Кожнае імя – гэта нешта недатыкальнае, вартае павагі і годнасці. Касцёл па сённяшні дзень не перастае згадваць біблійнае вучэнне пра тое, што кожнае імя чалавека святое і што Пан Бог кліча кожнага менавіта па імені. Катехізіс каталіцкага касцёла называе імя іконай асобы. У біблійным свеце імя мае глыбокі тэалагічны сэнс, бо яно тлумачыць пакліканне чалавека або яго заданне. Напрыклад, у Евангелі мы чытаем, як арханёл Габрыэль наказаў Дзеве Марыі і святому Юзафу назваць імем Езус нованароджанае дзіця Месію на старажытнагабрэйскай мове Ешуа, што значыць «Бог збаўляе». Больш за тое, на просьбу Майсея Пан Бог сам аб'явіў сваё імя Яхве, што значыць «той, хто ёсць». Калі заходзіць гаворка пра дарэмнае ўжыванне імені Бога, многія разумеюць гэта толькі як узгадванне Пана ў пустых размовах, жартах, па-за духоўнымі справамі. На самай справе ўсё значна сур'ёзней і глыбей. Перад усім, другая Божая запаведь перасцерагае нас, каб мы не выкарыстоўвалі імя Божае інструментальна. Такая сітуацыя ўзнікае найчасцей у двух выпадках. Па-першае, некаторыя людзі часам намагаюцца падмацаваць свае словы аўтарытэтам Бога, клянуцца, спасылаюцца на імя або слова Пана. Напрыклад, каб выклікаць у суразмоўцы давер, стварыць уражанне шчырасці, некаторыя клічуць Бога за сведку, каб паказаць, што яны кажуць праўду, або ўсклікаюць, каб Бог пакараў іх ці кагосьці, калі яны скажуць няпраўду і таму падобнае. Па-другое, бываюць такія выпадкі, калі чалавек нібыта моліцца, але не просіць Бога, а загадвае яму, што і як павінна быць. Тут вера падмяняецца магіяй. Фактычна, чалавек у такой малітве ставіць сябе на месца Бога, робіць сябе панам і суддзёю, а Богу пакідае ролю слугі, які слепа павінен выконваць жаданні чалавека. Такая малітва і вера з'яўляюцца выразным злоўжываннем імем Божым і дарэмным выкарыстаннем святых чыннасцяў.
гэта здзек над панам. Вядома, адказнасць за такую магічную малітву залежыць ад таго, наколькі свядома вернік патрабаваў ад Бога падпарадкавання сваёй волі. Інструментальныя адносіны да Бога як да аўтамата па здзяйсненні мараў, раба-ахоўніка, прыкрыўкі для апраўдання чаго заўгодна, гэта тое праблемнае поле, на якое звяртае ўвагу другая Божая запаведь. Такія інструментальныя паводзіны з Богам не проста дыягназаваць, заўважыць. Часта яны схаваныя за знешняй заслонаю шчырасці, пабожнасці або проста існуюць на ўзроўні думак і ўнутранага пераканання. Каб выявіць такія праблемы, неабходна іх распазнаванне ў працэсе духоўнага кіраўніцтва святара, а потым і споведзь. Інструментальныя магічныя адносіны да Бога – гэта пытанне перадусім унутранага вымярэння веры, але яно яшчэ мае і знешняе праяўленне. І тут таксама мы сустракаемся з мудрасцю Божай запаведзі, якая заклікае да вялікай асцярожнасці і прадуманасці ў тым, калі і як мы вымаўляем імя Божае. Бо недарэчнае, зняважлівае і без патрэбы ўзгадванне Божага імя можа прывесці да разбурэння пачуцця святасці. У выніку ствараецца небяспечная ў наступствах псіхалагічная ілюзія, што Бог – гэта нешта банальнае, над чым можна пасмяяцца, што яго можна назваць як заўгодна, узгадваць у любым кантэксце і гэтак далей. Вынікам такой пазіцыі становіцца памылковая думка чалавека, што яму ўсё дазволена. Вера ў беспакаранасць і ўсёдазволенасць прыводзіць да апусташэння, да духоўнай, маральнай і ўрэшце фізічнай дэградацыі. Нашыя продкі ў веры добра разумелі важнасць здаровага пачуцця межаў паміж рэальнасцю і фантазіяй, святасцю і грахом, Богам і чалавекам. Нездарма ў старазапаветныя часы імя Пана, аб'яўленае Майсею, дазвалялася вымаўляць толькі перша святару і толькі раз у год, і толькі падчас адмысловай малітвы, і толькі ў святая святых Єрусалімскім храме. Ва ўсіх іншых выпадках Бога належала клікаць не па імені, а называць яго Панам, Господам. Такая пазіцыя тлумачыцца розніцай паміж двума відамі адносінаў. У першым выпадку гэта вельмі асабістыя зносіны, дзе абодва бакі называюць сябе па імені, бо ведаюць адзін аднаго, і ўзровень іх адносінаў дазваляе ім такую блізкасць. У другім выпадку адносіны не настолькі блізкія, каб называцца па імені, бо інакш можа ўзнікнуць фальшывая і небяспечная фамільярнасць. Таму належыць захоўваць адпаведную дыстанцыю. Такія асцярожныя і поўныя павагі адносіны да Бога пачалі парушацца многімі вернікамі ў канцы 20-га стагоддзя пад уплывам постмадэрнізму, для якога, як ведаем, характэрнае адкідванне усялякіх аўтарытэтаў. Пад прыкрыццём нібыта блізкіх адносінаў з Богам некаторыя вернікі пачалі парушаць мяжу сакральнасці, перамешваць грэшнае і святое, будаваць адносіны з Богам не як з Панам, але як з чалавекам. У адказ на такую дэсакралізацыю апостальская сталіца па просьбе папы Бенедыкта XVI у 2008 годзе звярнулася з заклікам да вернікаў касцёла, каб у літургіі, малітвах і спевах імя Божае Яхве замяняць на слова «пан» згодна з біблійнай традыцыяй. Такім чынам старанні папы былі скіраваныя на захаванне святасці і вялікай пашаны да Божага імя. Дарагія браты і сёстры, другая Божая запаведь заклікае нас не толькі да пашаны імя Пана, але кіруе нашу ўвагу на таго, хто стаіць за гэтым імем. Чым больш сур'ёзныя і глыбокія адносіны верніка з Богам, тым больш натуральнай і жаданай становіцца поўная любові пашана да найкаштоўнейшага і найсвяцейшага імя найдаражэйшай тройцы асобаў у сусвеце. Дзякую ўсім за ўвагу. Да новых спатканняў з Богам!